чалавека маглі зваць там Радзівон альбо там Іван, але ў яго была нейкая мянушка, і яна ставала прозвішчам. Гарбуз жадаў стаць Веленстовічам, барыня Камаровым, клоп Малежыкам, да? І замест прозвішчаў там Менке, Рунге, яны там таксама бралі у розных Івановых і Васильевых. І тут не толькі у нас шляхта спрабуе абараніць сваё прозвішча, але і таксама адбываецца пэўная русіфікацыя ў прозвішчах. Здавалася, што можа быць больш звычайна і знаёмае за прозвішча? Кожны мае прозвішча. Аднолькава там як руку ці нагу. Але так было не заўсёды, яшчэ з год 400 таму прозвішча не мела большая частка насельніцтва Беларусі. Чаму так? Як з'явіліся прозвішчы і што яны абазначаюць? Пра гэта сёння і паразмаўляем. Мяне звуть Дар'я Палынская, са мной студыя Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Прывітанне. Ну, напэўна, варта пачаць з таго, навошта патрэбнае прозвішча, в прынцыпе, для чаго яно. Прозвішча гэта ўжо скутак пэўных сацыяльных удасканальванняў, калі грамадства становіцца больш складанай сістэмай, калі з'яўляецца там дакументазварот, калі чалавека кудысьці запісваюць, і ўрэшце трэба адрозніваць аднаго чалавека ад іншага чалавека. Ну вось, дарэчы, да, пішуць, што якраз такі ёсць класная такая фармуліроўка, што вот першымі з'явіліся прозвішчы ў баяры і князёў, і кстати, што сыны баярына Грынькі рабіліся Грыньковічамі, але дзеці ягонага сына Богдана ўжо былі Богдановымі Грыньковічамі, яшчэ праз пакаленне праз Грыньку маглі забыцца, ператварыўся ў Богдановіча. І незразумела, каму належыць вёска, ці Богдановічам, ці Грыньковічам. Калі з'явіўся дакументазварот, людзей трэба было неяк фіксаваць. І найперш, канешне, ўсе этой дзяржаўныя рэестры траплялі людзі з маёмасцю. У нашым выпадку, калі мы кажам пра Вялікае княства Літоўскае, гэта, безумоўна, былі баяры шляхта, то бок тыя людзі, якія ў выніку вайсковых паходаў атрымлівалі зямлю, свае ўладанні, свае маёнткі. І як зрабіць так, каб оно перайшло тваім дзецям, каб у іх это ніхто не адабраў, не адсудзіў. Ну, трэба зафіксаваць сябе, сваіх дзяцей і ўжо мець нейкае прозвішча. Таму вельмі часта мянушкі тых баяраў часам такія смешныя, трошкі нам кажуць, здаецца, там негеглыя на сучасны момант, яны ставалі прозвішчамі і такімі брэндамі, знакамі якасці, як там тыя ж сапегі, пацы, кішкі, тому што это звычайныя мянушкі. Мянушкі, як чалавека маглі зваць там Радзівон альбо там Іван, але ў яго была нейкая мянушка, і яна ставала прозвішчам. Ну вот першае, напрыклад, вот калі мы кажам вот менавіта пра такія баярскія шляхецкія, да, яны часам здаюцца вельмі смешнымі. Ну там тыя ж самыя пацы, кішкі. Рак, шчука. Ну, калі вельмі грубую прывесці аналогію, то уявіць сабе такую банду браткоў з 90-х, і там будзе такі-небудзь там Серёга, які-небудзь паштет, там які-небудзь чувак з мянушкай там мыш, там мыша які-небудзь. І вось уявіце сабе, што іх мянушкі сталі прозвішчамі, і его уже этого мыша дзеці сталі там Мышкевічамі, там Мышовічамі, паштеты сталі там паштетавы дзеці, паштетавічы, напрыклад. Так і у нас, напрыклад, з'явіліся там тыя ж там Хаткевічы, сапегі і таму падобна. Ніхто з тых прозвішчаў ўжо не смяяўся, бо это, ведаеш, быў як ось есть бренд Shell. Что такое Shell? Это маленькая ракушка. Ну, але Shell это уже зараз там бізнес-карпорацыя. Так і тыя ж Радзівілы ці сапегі са сваімі, мажліва, смешнымі мянушкамі, яны ставалі бізнес-карпорацыяй, і вось іх прозвішча стала брэндам. І на той момант, конечно ж, у сялянаў не было прозвішча, бо а навошта ім прозвішча? Ну вот першая справа з сялянамі, по-моему, была вот якраз калі была валочная памера, і вось гэты 1557 год, іх ужо там спрабавалі неяк таксама назваць, каб, ну, можна было умоўна зафіксаваць іх дзесьці. Ну так, але гэты працэс у нас расцянуўся, то бок это і 16, 17, 18, ну до 19 стагоддзя, наданне сялянам прозвішчаў. Это было раней, чым у Расіі, але пазней, чым у заходняй все ж такі Европе. Ну і лічыцца, што найпазней у нас атрымалі прозвішчы яўрэі. Чаму? Таму што яўрэі жылі кагалам, то бок у них было адасобленае жыццё, і з дзяржавай яны перасякаліся мінімальна, то бок яны маглі нават судзіць сваіх там чальцоў гэтага кагалу рэлігійнай супольнасці па сваіх нейкіх там законах. Такая аўтаномная Аўтаномная. А ўжо Расія, она всех прыраўняла, калі пасля падзелу Рэчы Паспалітай прыйшла Расія, яўрэяў пачалі браць і в рэкруты, і прозвішчы ім далі, таму што расійскай бюракратыі трэба было ўсіх унармаваць, умоўна кажучы. І адсюль ужо з'явіліся там Абрамовічы, Рабіновічы. Дарэчы, вельмі цікава. Ёсць такі стэрэатып, што, маўляў, прозвішча на іч, оно абрэйскае. Чамусьці, ну, таму што Абрамовіч, Рабіновіч і таму падобнае. А вось ні разу, хутчэй, яўрэі маюць часта канчаткі такія сваіх прозвішчаў, таму што
іх прозвішчы надаваліся і фармаваліся ім на нашых тэрыторыях, то бок это землі Беларусі, Украіны, Літвы, а у нас была традыцыя гэтых прозвішчаў на іч. Это чыста славянская традыцыя, прозвішчы по бацьку. Ну. І з габрэмі там еще, по-моему, некая такая цікавы ёсць момант, што калі спачатку надавалі прозвішчы часта за внешняга выгляду, там, напрыклад, там Ічка Веславіч, напрыклад, да, то яны таксама пераймалі... Альбо Шапіра, Прыгажун, напрыклад, жыдоўскае прозвішча. Яны таксама яшчэ маглі браць сабе прозвішча назву мясцовасцю. Так, гэта таксама мы трошкі збочваем у бок, але добра, прагаворым, то есть калі вы бачыце прозвішчы Кобрынскі, Гродзенскі, Пінскі і так далей, гэта з вялізнай верагоднасцю будуць прозвішчы яўрэйскіх сем'яў, яўрэйскіх родаў, таму што яны вызначалі сябе па мясцовасці, з якой яны прыйшлі. А паколькі гэта было гарадское насельніцтва пераважна, то это будуць назвы акурат гарадоў. То бок селяніну, адкуль его будзе прозвішча Кобрынскі, таму што он в гэтым Кобрыне, можа, адзін раз в жыцці быў на кірмашы, яму Кобрын ні па што не трэба. І тут не трэба, дарэчы, блытаць з прозвішчамі нашай шляхты, якія таксама часта сканчаюцца на скі, але ўжо па сваіх валоданняў. То есть Бжезовскі, таму што ён пан з-пад Бжезіны, то бок у его там маёнтак, напрыклад, быў. Это трошкі іншае. Ну, Яткоўскі, прозвішча, таму што, напрыклад, належала вёска Йоткавічы. То бок не то, што ён адтуль паходзіць, а гэта яго уласнасць ягонай сям'і. Ну вот, дарэчы, цікава, што беларускія навукоўцы, там вот паводле нейкай з статыстык, ёсць факт, што яны прааналізавалі больш за 56 000 прозвішчаў. Да, і нават на 69-й год быў такі падручнік па антрапаніміі Барылы, і там было, што вот на 16 стагоддзя 83% прозвішчаў яны былі якраз такі на Овіч і Іч, ну, карацей, агулам. То бок такая максімальна свая такая прыналежная. Ну, гэта мы блізкія, дарэчы, да тых жа сербаў, таму што, як вы ведаеце, там распаўсюджаныя прозвішчы на Іч. Это Павіч, Мілошавіч, Караджыч. То бок в гэтым плане беларусы, яны падобныя. Дарэчы, што цікава, на Расіі прозвішчы на Іч, яны ж вельмі рэдкія. Это элітарная тэма. Ну да, таму што на Расіі чым ты ўласна валодаеш? Ты нічым не валодаеш, таму што ты халоп государев. Вось. І Рюрікавічамі маглі быць толькі першыя асобы ў дзяржаве, альбо тыя, каму яны асабіста дазвалялі насіць прозвішча на Іч. А вось расійскія прозвішчы это ўжо будзе на Ін, на Оф, альбо на там данскіх, напрыклад. Это вообще прозвішча прыналежнасць. Чыіх будзеш? Данскіх. Ну, вот, дарэчы, да. І цікава, што зноўку ж вяртаючыся да нейкіх такіх манументальных рэчаў, а даследчыкі прааналізавалі, што, умоўна, сялянскія прозвішчы, яны не раздзяляліся, можа, нават, а неяк залежалі ад мясцовасці, кшталту канчаткі прозвішчаў, што ў цэнтральнай частцы у нас распаўсюджаны больш Овіч, Евіч, так? У заходняй Оўскі, Еўскі, Віцебшчына гэта Онак, Ёнак, Бабруйшчына, Эня, Еня і Брэччына, Ук, Юк. І я вось гэтым хачу, каб мы трохі паразмаўлялі пра, умоўна, як у нас утвараюцца самі прозвішчы. Вот мы ўжо казалі пра мянушкі, да? То бок, але мянушкі ці нейкія такія уласныя імёны, гэта у нас штосьці такое самае першапачатковае, самае архаічнае. А пазней вот... Я бы хацеў забегчы трошкі назад, таму што гэты падзел, ён насамрэч шмат у чым сімвалічны, таму што нельга сказаць, што на Гарадзеншчыне все будуць з прозвішчамі на скі, Арлоўскі, Варановскі там і гэтак далей. І тым больш, што мы яшчэ пад канец, думаю, пагаворым пра змены прозвішчаў. Які-небудзь Яткоўскі, яго продкі маглі быць Ятковічамі ці Йоткавічамі. А пасля ўжо па меры паланізацыі ў Рэчы Паспалітай яны там у 18 стагоддзі маглі памяняць прозвішча на Яткоўскі, бо гэта больш мілагучна і гэта, маўляў, больш адпавядае такому вот шляхецкаму статусу, маўляў, у нас скі. Гэта вот, як в Польшчы кажуць, там назвіску першай стрэфы, першай катэгорыі. Вось, але, ну так, ось Кварцёнак, это вот прозвішча было маёй бабулі, она акурат з Віцебшчыны, то есть на Ок. Палескія прозвішчы на Ук. Але ось, зноў жа, вот, тут вельмі шмат умоўнасцяў. Напрыклад, у нас вельмі часта кажуць, што прозвішча Наенка, яны украінскія. То есть прозвішча там Дземідзенка альбо Аўраменка. Альбо той же Лукашенко, ўрэшце рэшт, украінскія. Не, таму што гэта прозвішча характэрнае для Падняпроўя. То бок людзі ж не рассяляліся ад пачатку па нейкіх дзяржавах альбо па нейкіх абласцях. Людзі рассяляліся па рэках. І так утвараліся гэтыя рэгіёны. І таму, напрыклад, прозвішча на Ук, оно можа быць і пад лунінцам,
А можа быць пад Беластокам альбо пад Бельскам, бо гэта адзін рэгіён, напрыклад, Ну, да, Палессе. плюс Так і натуральны прозвішча працэс. Наскі, яно можа быць і у Познані, і можа быць там дзе-небудзь пад Менскам, так маі продкі былі таксама па іншай лініі, яны былі вернікоўскія, але яны жылі на ўсходняй Міншчыне. І ўжо цяжка дакалупацца, ці яны змянілі гэтае прозвішча, ці яны былі вернік спачатку, а пасля памянялі. Ну, гэта вот такія умоўнасці. Але як оно все ўтваралася? І даследчыкі, в прынцыпе, падзяляюць гэтыя шляхі ўтварэння, і найбольш папулярныя, это, канешне, прозвішчы ад імёнаў, і то есть Такія імя па бацьку. патранімічныя. Патранімічныя, то бок калі твой першапродак ці там быў Міхал, то ты будзеш Міхаловіч альбо там Міхайлоўскі, альбо Міхайлаў, калі ты, напрыклад, з усходняй Беларусі, таму што на ОФ таксама у нас былі свае прозвішчы. Іншая справа, што калі там прозвішча Міхайлоўскі, оно проста разгадваецца, альбо там Івановскі, таму што ад Івана, то ёсць прозвішчы больш складаныя, таму што шмат імёнаў зараз не ёсць у нашым карыстанні. Напрыклад, прозвішча Дарашкевіч альбо Дашкевіч. Адкуль? Імя Дарый. Просто мы ім уже не карыстаемся. Вот у Польшы ёсць імя Дар'юш, а у нас ужо толькі жаночае імя Дар'я. А мужчынскае імя Дар'юш мы не выкарыстоўваем, таму, напрыклад, не так проста здагадацца. Ну і, канешне, ад мянушак, то бок чалавек у вёсцы мае нейкую мянушку, напрыклад, сноп, альбо жаба, альбо грыб. Ну, нават такія дзіўныя, негеглыя, і, канешне, з часам он мог стаць Грыбоўскім, а мог і застацца Грыбом. Ну, таму што ў вёсцы яго там не называюць па імені, яго называюць па вот гэтай такой мянушцы. Вось. А хтосьці мог быць войтам, альбо казаком, альбо па прафесіі, вось прозвішча Сядзельнік. Не таму што он сидзеў, он сидел там весь в мастях, в татухах, потому что его продки рабілі сёдлы, сядзельнікі, это была их профессия. То бок это уже менавіта такая цехавая прыналежнасць, умоўна, рамесніцкая, там, не знаю. Ну, цех рамесніцкая, але просто тое, чым он займаўся, прозвішча Ганчарук, альбо Кушнерович, Бандарук, альбо Бандарчук. То бок это все людзі, якія выконвалі нейкую працу, нейкую справу. І, канешне ж, у вёскі там ідзі там да бандароўны якой-небудзь, альбо да бандара ідзі. І навошта табе ведаць, як яго завуць нават, калі ты ведаеш, навошта ён патрэбны, таму што ён можа зрабіць табе нейкі там прыладу з дрэва і тое, што табе будзе патрэбна ў гаспадарцы. Ну, вельмі цікавая тэма, напрыклад, што ў нас шмат прозвішчаў, якія маюць там замежныя карані, замежнае паходжанне, напрыклад, балцкія прозвішчы. Я б не сказаў, што іх вельмі шмат, і я б не сказаў, што это замежныя, таму што беларусы это все ж такі славяна-балты, не мясцовыя, это мясцовыя прозвішчы. То бок, напрыклад, шмат прозвішчаў, якія выклікаюць пытанні, умоўна кажучы, у чалавека, то есть які-небудзь там Гівойна, Камейша, Сурвілла, як прэзідэнт КДНР, там Рагойша, прозвішча Конан, вот это таксама цікавае прозвішча, вот з Воранаўшчы, я вучыўся з хлопцам, у которого было прозвішча Конан, як Конан-варвар. І гэта вельмі старажытныя рэчы, это сапраўды рэлікты тых вось старых балтаў, якія былі там паганцамі да Ягайлавага хросту і вось захавалі праз стагоддзі, уже не гаворачы на тых балцкіх гаворках і не разумеючы, што гэта значыць, але захавалі вось гэтыя вось такія цікавыя словы ў сваіх прозвішчах. Альбо там Юргель, Марголь, Норель. Это такая канчатак, які вось, як некаторыя даследчыкі лічаць, ён быў характэрны для яцвягаў, для нашчадкаў яцвягаў. Ну, але, безумоўна, большасць абсалютная нашых прозвішчаў, яны славянскія, звязаны ўжо з хрысціянскімі імёнамі, нават калі яны проста не чытаюцца, як Міцкевіч ад Міцкі, ось, як Сенкевіч ад Сенькі, як мое прозвішча Кіркевіч, хутчэй за ўсё ад Кірыла, якога называлі суседзі там Кірка. Мяне здзівіла, што, напрыклад, ёсць трактоўка, што прозвішча Трус, напрыклад, яно паходзіць ад імя Пётрусь, ці штосьці такое, то бок, ну, здаецца, божа, як это потым раскапаць, як зразумець паходжанне з гэтага слова. І тое самае з прозвішчамі, якія маюць там літоўскае паходжанне, бо каб іх зразумець, ты павінен ведаць як мінімум літоўскую мову. Ну, так, базавыя нейкія там рэчы, што гэта там сонца абазначае, там, ці радасны, ці там яшчэ штосьці. То бок такія дрэнна чытаемыя. Ну так, я думаю, што ўсё ж такі нам не хапае такого вялікага слоўніка прозвішчаў, дзе былі б гэтыя адказы на пытанні, гэтыя ключы, таму што я ведаю, што ў Украіне ёсць такія выданні, напрыклад, у Польшы я не ведаю, але я упэўнены, што таксама ёсць такія слоўнікі прозвішчаў. Ну, у Беларусі я, прынамсі, пакуль з такім не стыкаўся. Але насамрэч, калі ведаць, валодаць такім базавым інструментам, гэтымі ключамі для разгадкі, ведаць, па-першае, старыя імёны,
адышоўшы, імёны са святцаў, умоўна кажучы. Напрыклад, прозвішча Майсеня. Ну, от імя Моисея, але зараз там і Моисеями дзяцей, ну, не прынята ўжо называць, альбо наогул людзі лічаць, што это нешта еврейская традыцыя. А у нас маглі быць Моисеі, маглі быць там Абрамы, маглі быць Богданы. То трэба проста ведаць слоўнік гэтых імёнаў. Трэба ведаць старажытныя прафесіі всех гэтых кушняроў, бандароў, сядзельнікаў, гарбароў, хто чым рабіць. Трэба ведаць банальна быт, то есть магло быць прозвішча Ліхтар альбо Абух, і ты маеш трошки Ліхтарович, там, ну, може бути, нехто сутыкаўся. Калі ты вот в этом всім володаеш, в это уваходзіш, то становится, в принципе, просто, і ты можеш, будучи ў нейкай кампаніі, ты можеш просто ось разгадываць, як шчолкаць, як арэшкі, ось прозвішчы тых людзей, которых ты ведаеш. Ну і, канешне ж, у нашым выпадку, у беларускім, варта было б ведаць альбо сучасную літоўскую мову, альбо нейкія балцкія гаворкі, каб трошкі разбірацца ў ўсіх гэтых кіршах, лукшах, гідройцях, гудойцях, то бок вот в этих вот цікавых мацкойцях, ось у такіх вот момантах. Ну вот зараз дакладна ідзе праца над разгадкай, нават не разгадкай, ну, а шляхецкія прозвішчы. Вось у нас ёсць пэўная мода такая на вось гэтыя гербоўнікі, вось там жа гэты пяцітомнік шляхты задараецца, выходзіць, і там спрабуюць якраз такі таксама шукаць і генеалогію, там, напрыклад, шляхецкія прозвішчы, яны ж таксама могуць быць там двухскладовыя, ну, пра гэта зараз яшчэ, але і таксама могуць быць ускладненыя кшталту там месцам, напрыклад, дадатковым там радавым памесцем, або нейкім там такім, божачкі. Ну, тут ёсць шмат чаго незразумелага, шмат легендарнага, і шляхта, асабліва магнатэрыя, самі шмат стараліся, каб ускладніць працу далейшым. Ну, але мода, ў прынцыпе, хорошая. Не, ну мода хорошая, любая цікаўнасць да свайго мінулага, она добрая, але шмат міфаў. То есть, напрыклад, нават з прозвішчам Радзівіл было вельмі шмат пытанняў, ці гэта ад балцкага кораня, ці гэта зменена імя Радзівон, была такая версія. Ну, ці, напрыклад, сапегі яны вышуквалі сабе нейкую там супергенеалогію ад нейкіх там баяраў, которые служылі пры валадарах Вялікага княства Літоўскага, альбо самі былі нашчадкамі валадароў Вялікага княства Літоўскага, але па сутнасці гэта нармальная руская праваслаўная мінушка, якая стала прозвішчам, і хутчэй за ўсё там сапега, сапека, то есть чалавек мог сапець. Ну, як ёсць, напрыклад, прозвішча Курака. Чалавек курыў проста, Курака, таму прозвішча, Куракевіч, напрыклад, ад гэтага ж пайшло. Таму сапегу, я думаю, вельмі падобнае было. І тут часам оно все насамрэч вельмі проста разгадваецца, а тое, што з часам яны ўжо сталі Святаполк Мірскімі, Дунінамі Марцінкевічамі, та самая хрэстаматыйная, напэўна, гісторыя фальсіфікацыі, калі чалавек і без таго, маючы там нейкае там хаця б дробна-шляхецкае паходжанне ці сярэдне-шляхецкае, будучы Марцінкевічам, дадаў сабе вось этот дадатак Дунін, таму што Дуніны гэта быў род дацкі, які быў вядомы ў Рэчы Паспалітай з гербам лебедзь. Сам Дунін Марцінкевіч быў вядомым фальсіфікатарам, ён, напэўна, падумаў, а чаму б і не? Чаму б не стаць яшчэ і Дунінам Марцінкевічам? Ну, тут трэба мець такую увагу на кантэкст эпохі, то бок это у нас уже расійская імперія. І тут не толькі у нас шляхта спрабуе абараніць сваё прозвішча, але і таксама адбываецца пэўная русіфікацыя ў прозвішчах. Ну, як бы, чаму мы не можам 100% адразу аналізаваць любое прозвішча, таму што з вялікай верагоднасцю яны маглі быць змененыя. Ну, от, напрыклад, як самае папулярнае, што часы расійскай імперіі у нас з'яўляецца вось гэты канчатак «ов». Так? Ну, так, бо часам мы вот глядзім, вот чалавек з прозвішчам Лосев альбо Ткачоў. Мы думаем, ну, напэўна, он расіянін, прыехаў кульсі там са Смаленшчыны, ці там з Кастрамы якой-нибудь, з Пермі. А это можа быць нармальны чалавек і з Меншчыны, і з Палесся, і з усходняй Беларусі. Просто пісар, які яго запісваў, калі ён трапіў, калі яго продак трапіў у нейкія дакументы, запісаў яго не Ласём, а Лосевым, не Ткачом альбо Ткачуком, а Ткачовым. Таму што таму ж пісарю, як прадстаўніку расійскай бюракратыі, так было проста прасцей, больш зразумела. І так пад капірачку, шаблончык. Пад капірачку, але тое ж самае было пра імёны. То есть чалавек, напрыклад, быў Янам па нараджэнні, але стаў Іванам. І мы это чытаем з прозвішчамі, то бок атрымліваецца, што нашы прозвішчы прайшлі некалькі этапаў зменаў. Калі у часы позняй Рэчы Паспалітай мы кажам пра паланізацыю прозвішчаў і замену там умоўных Васілевічаў на Васілеўскіх, то потом гэтыя Васілеўскія маглі ставаць Васільевымі. То бок змяняецца яшчэ адзін раз.
Ну, вельмі цікаво, Владимир Орлоў, дарэчы, дзесьці тлумачыў пра сваё прозвішча кшталту, чаму ён Арлоў, да, вось ён жа палачанін. І ён там казаў, што проста яго продкі жылі ў мясцовасці, якую Кацярына II падарыла Арлову, Графу Орлову. Графу, да, і ўсе сяляне раптам сталі Арловымі. Ну, як бы, ён ужо вырашыў гэта не мяняць у будучым. Ну, як прозвішча Трубецкой, напрыклад, на Расіі, як бы, не все ж былі з графёў Трубецкіх, просто это маглі быць прыгонныя тых же самых Трубецкіх. Ну, да, такія часы. Была вельмі цікавая гісторыя ўжо ў 1920-х, калі ў нейкі час выйшаў такі дэкрэт, які дазваляў грамадзянам змяняць свае прозвішчы, проста без там тлумачэння асаблівых прычын. І тут цікава, бо як бы там засталіся нейкія такія ўзгадкі, што гэта было, і мне проста падабаецца, што кшталту Гарбуз жадаў стаць Веленстовічам, барыня Камаровым, клоп Малежыкам, да? І проста вот два прыклады, як людзі абгрунтоўвалі гэта. Напрыклад, лічачы сваё прозвішча Куцылай зусім немілагучным, якое абражае чалавечы гонар, з'яўляецца перажыткам цёмнай даўніны, прашу аб яго перамене і прысваенне мне прозвішча Ленскі. Прыгожа. І таксама адна хорошая, якая трохі адсылае да тэму прыгнёта, да, вот у нас папярэдні выпуск быў якраз пра яго, што Лявонцій Семёнаў Халаем прасіў памяняць прозвішча на Вінаграду з тлумачэннем, што не жадаючы мець старое прозвішча, бо яно дадзена маім прадзедам, памешчыкам-прыгоннікам у насмешку. Ну, то бок, цікавы спосаб проста неяк змяніць сваю гісторыю, моўна адмовіцца ад чагосьці. І, па-мойму, такое самае было і ў пазнейшы перыяд, ужо ў часы СССР, калі людзі змянялі прозвішча усімі ўжо складанымі спосабамі. Ну так, але тут было ўжо некалькі прычынаў. Тут магла быць прычына як такая немілагучнасць і незразумеласць. Это вось тое, што, напэўна, у кожнага ці в школе, ці на працы былі прыклады чалавек з прозвішчам Лапо, хаця насамрэч ён Лапа, альбо з прозвішчам Комар, хаця это насамрэч проста камар, альбо Козел, самы хрэстаматыйны прыклад, калі чалавек проста мяняе націск. Яго продак быў казёл, альбо там баран, а быў баран. Але былі яшчэ і палітычныя прычыны, таму што, безумоўна, там часы той же савецкай улады, это розныя хвалі ўціску, калі ты нават праз сваё прозвішча можаш мець праблемы, бо праз твоё прозвішча чытаецца твоё паходжанне. І калі ты быў які-небудзь там са шляхецкай сям'і, ты быў Гром Грымайла, ну, то ты, напэўна, у цябе будуць праблемы. Калі ты Гром Грымайла, да цябе запытаюцца, ці не былі твае продкі, і ці не з сям'і ты эксплуататараў, ну, з такіх вось непажаданага класу, і ты себе памяняеш прозвішча на Бандарэнка альбо Цітоў, каб быць проста, каб зліцца з асфальтам проста. Тая ж самая гісторыя, калі в тым жа Савецкім Саюзе была хваля антысемітызма, шматлікія юрэі мянялі сабе прозвішчы, і замест там Мендельсона у нас з'яўляліся чарговыя там Івановы, Петровы і Васильеві, таму што чалавек лічыў, што так будзе менш праблем. Малавядомы, напрыклад, малавядомая гісторыя пра немцаў, шматлікіх там фольксдойчы, которые жылі на беларускіх тэрыторыях і на Меншчыне, на Гарадзеншчыне пасля Другой сусветнай вайны. Это таксама былі непажаданыя людзі, і замест прозвішчаў там Менке, Рунге, яны там таксама бралі у розных Івановых і Васильевых. І недзе там шэптам дома маглі сказаць: а ты ведаеш, а ў нас там дзядуля паходзіў з лютэранаў і ведаў нямецкую мову. Вось. Але ўжо нашчадкі гэтых людзей вельмі часта нават не ведалі гэтую гісторыю, далей жылі сваімі нецікавымі лёсамі Васильевых, Івановых і, карацей, максімальна злівались з такой савецкай шэрасцю. Ну, часто можна, до речі, сустрэць, што вот эти прозвішча, яны часто і спрабуюць вяртацца, там, напрыклад, там хтосьці спецыяльна мяняе, там, да, каб падкрэсліць род, падкрэсліць нейкую значнасць, такую гістарычную памяць, то, што там ведаеш. Але вот што мне так падабаецца, то, што, напрыклад, на сучаснай вёсцы беларускай все адно няма гэтага культу прозвішча. Няма. Ну, то бок, калі ты прыедзеш на вёску, напрыклад, на сваю родную, там, да, адкуль там паходзіць твая бабуля, у цябе ніхто не будзе пытацца твоё прозвішча, но нікому нічога не скажа. Але яны спытаюцца, чыя ты, напрыклад, чый ты, і ты ўжо кажаш, што ты там Васілёў, там Жэнін, да, вот што цікава, дарэчы, жаночыя... Ну, чый ты будзеш, правильно? Да. Калі жанчына, напрыклад, была больш уплывовай сям'і, то цябе будуць пазнаваць больш па ёй. Ну, напрыклад, як у мяне было, да, то бок, калі б я сказала, што я там унучка Васіля, хто? А калі б вот я ўжо казала, што вот я Жэніна унучка, то всё, мяне бы пазнавалі і адразу бы ідэнтыфікавалі як трэба. Ну, то бок, цікавы такі момант, што сяляне, яны так, ну, спакойна вельмі ставяцца дагэтуль. Ну, бачу, кожного народа па-свойму, таму што, напрыклад, у татар, прынамсі казанскіх татар, была такая традыцыя, я чуў, калі дзяўчынам у сям'і давалі часовае прозвішча.
это прозвішча не на ўсё жыццё, а з разлікам на тое, што нас адно выйдзе замуж і памяняе гэтае прозвішча, таму і можна даць нейкае часовае, то бок. А ўжо сынам трэба даваць сваё прозвішча, і яны ўжо будуць яго далей несці ў свет. Я думаю, уже падсумоўваючы, варта, калі ў этой всёй гісторыі ёсць нейкая мараль, мараль это пра тое, што няма смешных прозвішчаў, няма немілагучных прозвішчаў, і неважна, ці ця прозвішча Смала, ці Смольскі, ці Лапа, ці Комар, ці Камар. Заўжды вот нашымі продкамі было неяк так даведзена, што твае дасягненні, твой уплыў, твая ўлада робяць аўтаматычна твоё прозвішча мілагучным. Няхай ты будзеш кішкай альбо пацам, але цябе будуць ведаць, і ось пры прозвішчы Пац ты будзеш узгадваць: а вот столькі гетманаў было з прозвішчам Пац, а яшчэ столькі біскупаў было, і ў іх такія-то такія землі. І я думаю, як і зараз, таму вось гэтая тэма сораму за прозвішчы, она проста мае адысці ў нябыт. А ўсім нашым гледачам я раю проста цікавіцца гісторыяй і пастарацца паразгадваць і сваё прозвішча, і прозвішчы сваіх блізкіх. Дзякуй за ўвагу. Сябры, на гэтым мы развітваемся, чакаем на ваши падпіскі, падабайкі. Калі ласка, напішыце ў каментарах пра ваша прозвішча, пра яго гісторыю, калі вы ведаеце, калі не, то запытайцеся ў нас, можа быць, мы вам дапаможам. Да новых сустрэчаў. Да, пабачэння.